Сярод каго КДБ вярбуе шпіёнаў і шпіёнак? Як украінскія спецслужбы выявілі агентку Інну Кардаш, якая пад выглядам журналісцкай працы шпіёніла для КДБ Беларусі? Як можна адмовіцца ад супрацы са спецслужбамі і што пагражае выкрытаму агенту спецслужбаў Беларусі ў Еўразвязе і іншых краінах? Добрый дзень, тут Ганна Соўсь, гэта «Пік свабоды». Метады і працу спецслужбаў Беларусі мы абмяркоўваем з украінскім журналістам Александром Загароднім, а таксама з прадстаўніцай беларускай народнай амбасады ў Славеніі Александрай Мамаевай, якую спрабаваў завербаваць КДБ, юрыстам у міжнародным праве Алесем Михалевічам і дарадцам Ціхановскай у юрыдычных пытаннях Леанідам Марозавым. А зараз пачнем пра самую гучную шпіёнскую гісторыю, звязаную з беларускай у Кіеве. 27 студзеня ў Кіеве супрацоўнікі Службы бяспекі Украіны затрымалі грамадзянку Беларусі 35-гадовую журналістку Інну Кардаш. СБУ публікавала запісы аператыўнага сачэння за арыштаванай, з якіх вынікае, што яна збірала інфармацыю аб дзейнасці украінскіх спецслужбаў у дзяржаўных органаў, якую за грашовую ўзнагароду перадавала беларускаму КДБ. Інна Кардаш, якая выехала з Беларусі пасля пратэстаў 2020 году пад выглядам журналісцкай працы, вяла шпіёнскую дзейнасць для КДБ. Яна спрабавала інфільтравацца ў адно з падраздзяленняў украінскай вайсковай выведкі. І зараз з намі на сувязі Александр Загародні, корэспандэнт украінскага тэлеканалу 1+1, які рыхтаваў сюжэт пра Інну Кардаш. Добрый дзень. Добрий день. Раскажыце, як украінскія спецслужби вийшли на яе? Вони помітили дуже активну діяльність цієї білоруської журналістки. Вона дуже часто відвідувала адміністрацію президента, наприклад, високих чиновників, а ще вона відвідувала різні посольства, а особливо відвідувала посольство Китайської Народної Республіки. Очевидно, спецслужби України стежать за цим, за тими людьми, які приходять за посольство, і вони вирішили просто перевірити, чому ця журналістка туди ходить і хто вона. Виявилося, що вона громадянка взагалі Білорусі. Це ще більше привернуло увагу. Було відкрите кримінальне провадження у нас, і було дозволено встановити підслуховуючі пристрої. І буквально перші ж розмови, як мені повідомили співробітники СБУ, показали, що вона дійсно є шпигункою, і вона пересилає дуже багато інформації в КДБ. І як довго спецслужби вялі яе, і коли вирішили уже затримати, арештувати, у який момент? Вони кажуть, що це тривало там вже кілька років. Вони нею зацікавилися вже після того, як побачили, що вона дуже часто заїжджає в провладні кабінети. Якщо ви можете побачити, вона брала інтерв'ю і в голови адміністрації президента, вона їздила на зустрічі з президентом, вона їздила на різні міжнародні конференції. Тобто вона була кругом, вона була всюди. І коли вони зайшли в її телефон, очевидно, які отримали доступ, вони побачили, що в неї є телефони у всіх провідних політиків України. Прямі телефони, і вона їм щось писала, вона щось їх запитувала. І от це з того часу почалося. Спецслужби переконують, що їй вдалося зловити цей момент, коли вона інтегрувалася в інтернаціональний легіон, і там вже починала дізнаватися прізвища людей, які там служать. Коли вони почали стежити вже за Інною, то було справжнє здивування від того, що як ця дівчина намагається інтегруватися вже в головне управління розвідки. Це все-таки, такий, знаєте, мозок нашої війни, там вже серйозні люди, які планують серйозні операції, і їй дозволили туди вже там працювати, тобто вже переконують, що точно вона там нічого не вивідувала, тому що їй вже давали ту інформацію, яку наші спецслужби вважали за потрібне, але є відео, як вона фотографує чати закриті, як вона користується диктофоном, заходить на наради. Це взагалі було здивування. Я говорю з цими спецслужбами, і вони кажуть, ми очікували чого завгодно від російських спецслужб. Щоб білоруські спецслужби отак проникли глибоко в наше вже головне управління розвідки, це було здивування. На сайце «Свабоды» вялікі матэрыял корэспандэнтам «Свабоды» пра гісторыю Інны Кардаш, дзе яна нарадзілася, як яна стала журналісткай.
І вось тое, што яна з самага пачатку сваёй журналісцкай кар'еры займалася амаль выключна украінскімі тэмамі. Пра гэта Свабодзе расказалі беларускія журналісты, якія 10 гадоў таму перасякаліся з ёю ў Менску. А суразмоўцы Свабоды, журналісты ўзгадваюць, што прыкладна з 2016 году Інна Кардаш стала перыядычна з'яўляцца на дыпламатычных прыёмах, арганізаваных амбасадай Украіны ў Менску. А як яна, Александр, все ж здолела так увайсці ў давер да высокіх украінскіх чыноўнікаў, увайсці вот у такія сур'ёзныя структуры? Што яна выкарыстоўвала для гэтага? Абсолютно класична історія. І ці прийоми використовуються, я думаю, вже 1000 років, коли один поважний чоловік просить іншого допомогти маленькій дівчинці, яка хоче побудувати там свою кар'єру. Інна Кардаш доволі ефектна дівчина. Вона ж вміє війти в довіру. Вона познайомилася із керівником Українського провідного інформагентства. На той час вже було 55 років, їй 25, це в 16-му році. І вони підтримали стосунки, тому що вона ще залишалася в Білорусі. А от коли прийшов 20-й рік, і під приводом, що вона опозиційна журналістка, їй загрожує небезпека, вона переїжджає в Україну і згадує свого товариша і влаштовується в провідне інформагентство України. І її керівник знайомить із головними політиками країни. Вона працює, і в цей же час вона виконує вже завдання співробітників КДБ. І тут один такий момент для мене важливий. Інні Кардаш платили 3000 євро в місяць. Це я почув особисто з її перемовин з куратором. Є ці записи. Але я думаю, що вона працювала не за гроші. В інших перемовинах завжди звучало, що такого плану, я ж не просто з КДБ працюю, я працюю з людьми значно вище, які напряму співпрацюють з першою особою країни. Ми розуміємо, про кого йде мова. І вона цим захоплювалася, що вона от так близько до Лукашенка десь там, що вона виконує якусь таку спеціальну місію, що вона така крута, і в неї все буде дуже добре. І коли вона намагалася завербувати, до речі, громадянина Білорусі, бойового командира, який 3 роки вже воював на фронті, вона якраз і цим намагалася його підкупити і пояснити, що вона дуже крута, що за нею стоять дуже круті люди, і якщо якісь будуть проблеми, вона вирішить всі проблеми, тому що вона дуже серйозна людина. І що їй тепер погрожає паводле українського законодавства? Там може бути до 15 років ув'язнення, але співробітники СБУ казали, що Інна Кардаш абсолютно спокійна. Вона розуміє, що якщо вона піде на співпрацю слідством, нічого не буде заперечувати, слідство буде йти доволі швидко, десь за рік справа закінчиться, вона отримає строк, а потім вона абсолютно переконана, що її обміняють на когось, можливо, ув'язнених українських військових. Більше того, каже, я повернуся в Білорусь, я стану взагалі національною героїною, тому що я працювала на користь своєї держави. Олександр, дякую вялікі вам за інфармацію. Гэта быў корэспандэнт украінскага тэлеканалу 1+1 Александр Загародні. Дякую вялікі. До побачення. Мы не ведаем, як пачыналася супраца Інны Кардаш з КДБ, ці была яна добраахвотнай, ці была яна вымушанай, прынамсі, на пачатку. Але вядома, што з шантажом і пагрозамі з боку спецслужбаў сутыкаюцца многія прадстаўнікі дэмакратычных сілаў. Напрыклад, Александра Мамаева, прадстаўніца Народнай амбасады Беларусі ў Славеніі. Яе грамадска-палітычная дзейнасць пачалася на пачатку 2000-х гадоў, калі яна працавала ў НДА і кіравала моладзевай ячэйкай палітычнай партыі. Тады Александру ўпершыню выклікалі ў КДБ, дзе пагражалі блізкім і схілялі да супрацы. Паставіўшы грамадскую дзейнасць на паўзу, актывістка пэўны час жыла па-за межамі Беларусі, пачала займацца бізнесам, а ў 2015 годзе разам з мужам пераехала ў Славенію. Пасля пратэстаў 2020 году Александра далучылася да справы беларускай дыяспары. Апошнія 3 гады ёй рэгулярна пішуць супрацоўнікі КДБ, спрабуюць завербаваць і зноў пагражаюць сваякам у Беларусі і яе знакомым у Беларусі. Александра Мамаева зараз з намі на відэасувязі. Добрый дзень. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Александра, калі параўнаць тое, што казалі вам супрацоўнікі КДБ больш за 20 гадоў таму і цяпер, што б вы адзначылі? Ці змяніліся іх метады, ці змяніліся іх аргументы?
Ну, насамрэч, у іх метады, падаецца, не мянялись яшчэ з Савецкага Саюза. То есть тая ж савецкая КДБшная школа, і яны выкарыстоўваюць пагрозы, ціск на сваякоў. А як гэта гучыць, раскажыце? Ну, па-першае, калі яны запрашаюць на такую на размову, яны ніколі не прадстаўляюцца, што яны супрацоўнікі КДБ. Хаця, напрыклад, там маючы досвед таксама і параўноўваючы досвед там нашых калегаў з службамі бяспекі ў іншых краінах, гэта абавязкова, каб яны не прыходзілі на сустрэчу там адны, пажадана, каб было там 2 чалавекі, мужчына і жанчына. Яны заўсёды прадстаўляюцца, і ім трэба згода на вось гэтую размову. У беларускім КДБ гэтага не было ні тады, ні зараз. Тады яны спрабавалі са мной кантактаваць, і першая сустрэча гэта была такая размова з прапановай працы, і зразумела, што я там не ведала, з кім іду на гэтую сустрэчу. Зараз, калі яны пішуць, яны таксама рэдка вельмі прадстаўляюцца, і зноў жа вось у мяне быў выпадак, калі да мяне прыйшоў такі супрацоўнік КДБ пад выглядам кліента, які хацеў замовіць там паслугу ў маёй агенцыі. А так, канешне, зараз гэта ўсё онлайн, нам цяжка дацягнуцца да ўсіх прадстаўнікоў апазіцыі, якія там зараз за межамі, і таму крышку гэта ўсё адрозніваецца. Тады ім было прасцей, таму што яны разумелі, што могуць і арыштаваць, і непасрэдна там нешта падкінуць у дом і гэтак далей. А вы кажаце, прапанова працы, прапанова супрацы, яны адразу і грошы прапаноўваюць? Ну, яны так не кажуць, таму што яны так спрабуюць спачатку проста ўсталяваць кантакты, зразумець, што цікава. Але так, мне прапаноўвалі таксама, каб я там даслала рахунак, там прытым не кампаніі, а менавіта асабісты, хаця гэта там парушэнне заканадаўства ў краіне, менавіта каб можна было потым гэта выкарыстоўваць. То есть нават маленькі нейкі перавод грошаў, ўжо б яны маглі выкарыстоўваць, што вось паглядзіце, гэта аванс нібыта за працу. А паводле вашага досведу, як трэба з імі камунікаваць? Магчыма, увогуле не камунікаваць, адразу адмовіцца, ці ўсё ж увайсці ў кантакт? Вось самае лепшае гэта, канешне, не камунікаваць. Трэба разумець, што тое, што яны робяць, асабліва ў краінах там еўразвязу, гэта парушэнне заканадаўства. То есть гэта спроба завербаваць там выведкай ці там сакрэтнымі службамі іншай краіны рэзідэнта іншай краіны, да, там еўрапейскай краіны. І таму, калі вы выступаеце ў нейкія камунікацыі з імі, то гэта па сутнасці парушэнне заканадаўства, асабліва калі вы ведаеце, што гэта менавіта супрацоўнік КДБ. Таму з кропкі гледжання заканадаўства лепей, каб не было ніякіх кантактаў. Але зразумела, што калі не адразу атрымліваецца ідэнтыфікаваць, што гэта супрацоўнік, яны могуць пісаць, там прадстаўляцца. Як толькі вы разумееце, што гэта супрацоўнік, трэба спыніць усе кантакты і далей ніякім чынам з імі не камунікаваць, зрабіць скрыншоты ўсёй гэтай перапіскі і захаваць. Дарэчы, гэтыя скрыншоты потым можна выкарыстоўваць для міграцыйнай службы, калі беларус падаецца на міжнародную абарону, таму што гэта такі транснацыянальны пераслед, гэта пагрозы, і таму можна тут гэта выкарыстоўваць. Чаму не варта камунікаваць? Таму што па-першае, як толькі вы ім адказваеце, яны ставяць сабе галачку, што вы ў апрацоўцы. І потым яны могуць ужо не проста выкарыстоўваць нейкую такую веерную рассылку з аднолькавымі паведамленнямі, які робяць па ўсіх, а яны разумеюць, што вас можна нечым зачапіць, і тады яны будуць гэта выкарыстоўваць. Любое паведамленне можа быць вырвана з кантэкста, яно можа быць апублічана, яно можа перасылацца вашым калегам і казаць: а вось глядзіце, мы з імі на сувязі. Таму адразу спыніць усе кантакты, усё занатаваць, зрабіць скрыншоты, і пажадана адразу паведаміць сваім калегам у арганізацыі, таму што яны баяцца гэтай публічнасці, яны выкарыстоўваюць гэта, што вось мы паведамім вашым калегам, ці гэта апублічым. Таму адразу трэба забіраць у іх гэтую магчымасць, і таксама вельмі пажадана звярнуцца ў мясцовую паліцыю ці ў службу бяспекі і сказаць, што вось мяне спрабуюць вербаваць супрацоўнікі беларускага КДБ. Это выпадку, калі за мяжой вы знаходзіцеся, калі гэта адбываецца ў Беларусі, вот пагрозы блізкім людзям, ці яны рэальныя, ці ажыццяўляюць іх супрацоўнікі спецслужбаў? Ну, я могу казаць насамрэч толькі пра тых, хто за мяжой.
Таму што, канешне, у Беларусі у іх больш магчымасцей ціснуць, да, і там фізічны нейкія там дзеянні, да, і арышт сваякоў, і проста непасрэдна арышт там нейкіх актывістаў. Але наколькі я ведаю, што тыя, хто атрымлівае вось вялікую колькасць гэтых паведамленняў, нейкіх канкрэтных дзеянняў не было, асабліва калі ігнараваць і ніяк на гэта не рэагаваць, не даваць нейкіх зачэпак. Таму што зноў жа, калі мы адказваем, яны разумеюць, што можна ісці далей, рабіць далейшыя крокі і ўжо канкрэтна ісці і сапраўды пагражаць блізкім, прыходзіць там з обшукамі, ну і таму падобнае. А тое, што было больш за 20 гадоў таму, калі ўпершыню да вас звярнуліся супрацоўнікі КДБ і таксама былі пагрозы, ці яны што-небудзь зрабілі дрэннае вам, вашым блізкім, вашай справе, калі вы адмовіліся супрацоўнічаць? Ну, там просто 20 год тому, то есть улічваючы, што я была кіраўніцай моладзі АГП па вобласці, да, то есть гэта досыць такая ўжо актыўная была праца, была кіраўніцай арганізацыі, і тады гэта была норма, калі усіх больш-менш актыўных людзей, асабліва кіраўнікоў арганізацыі, выклікалі на такія размовы. Мне выклікалі некалькі разоў, але я не перадавала ніколі там нейкую сенсітыўную інфармацыю, карыстаючыся там афіцыйнымі нейкімі крыніцамі, тое, што запланавана, як я жартавала, там, ну, зараз перад сустрэчай трэба пачытаць там сайт навінаў і анонсаў нашай партыі, і вось гэта ўсё распавесці. Наколькі я ведаю, не было ціску, яны яшчэ выкарыстоўваюць такі прыём, што калі ты не будзеш з намі размаўляць, то мы будзем ціснуць там і выклікаць там тваіх калегаў, актывістаў. Ну і, канешне, гэта працуе, то есть ты хочаш нейкім чынам там іх абараніць, і каб за тваю актыўнасць не адказвалі іншыя людзі. Але звычайна ім дастаткова таго, што вось факта, што вось там недзе там, не ведаю, сустрэліся, і вось усё. То есть я не памятаю, ніхто мне ніколі не казаў, што былі нейкія негатыўныя ўплывы ад гэтых сустрэчаў, што там нечаму там перашкаджалі, што некага арыштавалі. Я такога не памятаю вось сваёй дзейнасці ў Беларусі. Ну, цяпер многія беларусы атрымліваюць у электронным выглядзе розныя паведамленні з прапановамі вярнуцца, у тым ліку з прапановамі супрацы. Многія апублічваюць, робяць скріншоты, як вы сказалі, і вывешваюць іх у сацыяльных сетках. Што б вы параілі, абапіраючыся на ваш досвед, беларусам, якія сутыкаюцца з гэтым? Што трэба найперш зрабіць? Ну, па-першае, захоўваць спакой, разумець, што хутчэй за ўсё гэта проста такая планавая акцыя застрашэння, то есть дасылаюць шмат каму, гэта вельмі часта такія неперсаналізіраваныя паведамленні, можа быць толькі там, не ведаю, імя, прозвішча, і калі няма рэакцыі, то хутчэй за ўсё і не будзе з іх боку нейкіх актыўных крокаў. Але таксама трэба памятаць, што сапраўды, калі яны зацікавяцца, то там ёсць і больш, скажем так, сур'ёзныя прафесійныя супрацоўнікі, што яны могуць дзейнічаць іншымі шляхамі, то есть пераходзяць ад паведамленняў да спробаў зайсці праз знаёмых, праз арганізацыі дыяспары, прыходзяць туды як валанцёры, напрыклад, да, і вось гэткім нейкім чынам здабываць інфармацыю. Ну і тут, канешне, такая парада быць па-добраму асцярожным, да, спрабаваць рабіць верыфікацыю усіх новых людзей, даведвацца, ці яго нехта ведае, што ён робіць, то есть не толькі што ён гаворыць, а менавіта што ён робіць. Вось, і там не дадаваць у нейкія ўнутраныя чаты, там можна толькі ў публічныя, не дзяліцца нейкай сенсітыўнай інфармацыяй, планамі, кантактамі, прозвішчамі іншых людзей. Дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі ў наш эфір. Гэта была Александра Мамаева, прадстаўніца Народнай амбасады ў Славеніі. Дзякуй вялікі. Тут Ганна Соусь, гэта пік свабоды, у якім мы абмяркоўваем, як працуюць беларускія спецслужбы. Мы расказалі пра гісторыю выкрытай СБУ Украіны шпіёнкі КДБ Інны Кардаш, а таксама пагутарылі з прадстаўніцай Дэмсілаў пра спробу вярбоўкі з боку КДБ. І зараз да нас далучыліся адвакат, юрыст у міжнародным праве, былы палітвязень, былы кандыдат на прэзідэнта Алесь Міхалевіч. Добрый дзень, Алесь. І дарадца Святлана Ціхановская ў юрыдычных пытаннях Леонід Марозаў. Добрый дзень, Леонід. Добрый дзень, Алесь.
Добрый. Леонид, я ведаю, што вы зараз у Киеве, дзе няма цяпла і ёсць праблемы са святлом і таксама з сувяззю. Так я, можа, першае пытанне вам адразу задам, пакуль вы яшчэ маеце інтэрнэт. Чым рызыкуюць беларусы, якія супрацоўнічаюць са спецслужбамі, калі яны знаходзяцца ў іншых краінах? Это такое вялікае пытанне, якое, на жаль, распаўсюджваецца яшчэ больш. І мы літаральна сёння таксама размаўлялі з украінскімі калегамі, они мне пытались пра гэты кейс, я казаў, што это не будзе ні першае, ні апошняе. Як зазвычай, што робяць спецслужбы, яны пачынаюць пісаць у прыватныя месседжеры, пытаць, не жадаеце вы вернуцца дадому, пытаюцца маніпуляваць, спекуляваць роднымі. На мой погляд, тут одна парада может быть просто не адказваць нейкім чынам і паведамляць у праваахоўчыя органы ў той краіне, дзе вы знаходзіцесь. А чым рызыкуюць, вы павінны разумець, што ў кожнай краіне ёсць таксама свая спецслужба, і калі не даведаюцца, што у вас ёсць кантакты з беларускім КДБ, гэта можуць на легальны статус, на мой погляд, адлюстравацца, дзе вы знаходзіцесь, калі вы пра гэта не паведалі і там пачалі пра штось замаўляцца. Но это толькі так спачатку, а далей мы ведаем, што людзі цалкам знікаюць. Мы дагэтуль не ведаем ні пра Мельніку, ні пра Котава і так далей. Таму што будзе і што для людзей, гэта, конечно, даволі цяжка зараз казаць, але нічого добрага дакладна. Дзякуй вялікі, Алесь Михайлович. Я нагадаю для нашай аўдыторыі, што ў 10-м годзе вы балатаваліся на пасаду прэзідэнта Беларусі. Пасля разгону шматтысячнай акцыі пратэсту вас арыштавалі, абвінавацілі ў арганізацыі масавых беспарадкаў. І пасля выхаду на свабоды з амерыканкі вы на прэсавай канферэнцыі расказалі, як вас катавалі ўсе за КДБ, як патрабавалі выступіць па дзяржаўным тэлебачанні з напісаным у КДБ тэкстам. Таксама вы памятавалі, што былі вымушаны падпісаць пагадненне з КДБ, якое стала нядзейным праз гэтую публічнасць. З таго, што расказаў сёння раней у нашым эфіры украінскі журналіст Александр Загародні, арыштаваная Інна Кардаш ганарыцца сваёй працай на беларускі КДБ і спадзяецца, што яе неўзабаве абмяняюць. Паводле вашай ацэнкі, наколькі паспяховай была гэтая аперацыя КДБ ва ўкраіне з удзелам Інны Кардаш? Я, на вялікае шчасце для мяне, ніколі не быў супрацоўнікаў спецслужбаў, таму мне вельмі цяжка ацэньваць, наколькі гэтая аперацыя была паспяховая ці не паспяховая. Але трэба звярнуць увагу, што беларуская разведка і беларускія магчымасці ва ўкраіне вельмі абмежаваныя. Перш за ўсё таму, што не працуе амбасада Беларусі ў Кіеве, консульства ў Львове. Адпаведна, няма тых дыпламатаў, якія маюць дыпламатычны імунітэт і могуць ажыццяўляць такую шпіёнскую працу абсалютна беспакарана, бо максімум, што ім пагражае, гэта абвяшчэнне персонамі нон-грата і выдаленне з краіны. Таму даводзіцца знаходзіць вось такіх людзей, як яна, для таго, каб проста развіваць і мець доступ да інфармацыі, хаця б да той інфармацыі, што творыцца ў беларускіх добраахвотніцкіх падраздзяленнях і так далей. З іншага боку, трэба памятаць, што агульна для сваёй краіны чалавек, які з'яўляецца шпіёнам, ён працуе для сваёй краіны, калі гэтыя людзі перакананыя ці думаюць, у чым я, напрыклад, асабліва не ўпэўнены, што Лукашенко прадстаўляе беларускую ладу, беларускі народ, яны могуць цешыць сябе такімі надзеямі, што іх абмяняюць, што яны рабілі штосьці добрае для дзяржавы. І на вялікі жаль, такія людзі таксама ёсць, якія могуць такім чынам думаць. І беларускае КДБ заўсёды спрабуе менавіта знайсці тых, хто расчараваўся ў апазіцыі, хто лічыць, што беларуская ўлада робіць добра, робіць для народа, для людзей. І на гэтых так званых патрыятычных пачуццях вербаваць людзей і пашыраць сваю шпіёнскую сетку. У мяне пытанне і да вас, Леонид, і да вас, Алесь. Якое можа быць пакаранне за шпіянаж у краінах Еўразвязу, ва ўкраіне, у іншых краінах свету? Калі ласка, Алесь. У залежнасці ад краінаў, звычайна, за нейкія дробныя эпізоды, калі не было нейкай сур'ёзнай інфармацыі, гэта можа быць ад некалькіх гадоў турэмнага зняволення да самых вышэйшых турэмных тэрмінаў. На шчасце, мы з вами ведаем, што все краіны ў Еўропе, апроч Беларусі і Расіі, уваходзіць в Савет Европы, это значит смяротнае пакаранне забаронена, то есть смяротнага пакарання не павінна быць і не будзе, а тэрміны пакарання за вельмі сур'ёзныя звесткі, за выдачу дзяржаўнай таямніцы, за здабыццё гэтай таямніцы і выдачу замежным разведкам і замежным дзяржаўным органам, гэта звычайна вельмі сур'ёзныя тэрміны да 15, а часам і больш гадоў. Леонид?
Я абсолютно згоден з Алесем. Мне падаецца, тут шмала чого можна дадаць. Мне падаецца, вялікі падарунак будзе, калі это будзе проста дэпартацыя, але такіх кейсаў я пакуль не бачу. Но што яшчэ цікава, мы калі размаўляем не пра еўразвяз і пра Украіну, напрыклад, калі я сюды ехаў у Украіну, у мяне спынілі, я там 10 гадзін чакаў допыта, наколькі я разумею, гэта было СБУ, пра дзе мы размаўлялі пра шмат якія рэчы. І, як мы бачым, Украіна таксама працуе па гэтай тэме. Не было там вялікіх там пытанняў да мяне, распыталі, што патрэбна, і я паехаў далей, таму што даволі цяжка, пацвердзіць слова Алеся, даволі цяжка зараз, можа быць, і трапіць ва Украіну і чымсь такім займацца, проста так. Ну, вось такі прыклад. Я хотела поговорить яшчэ про одну гісторыю, звязаную са спецслужбамі Беларусі. 1 лютага стала вядома, што КДБ спрабаваў завербаваць праваабаронцу Алену Танкачову, яна была ў Беларусі. Пасля яе адмовы супрацоўнічаць Танкачову дэпартавалі з Беларусі ў Расію ў гэтыя выходныя. Наколькі сур'ёзнай можа быць помста спецслужбаў за адмову ў супрацы, Алесь? Для мяне гэта вельмі асабістая тэма, таму што былы кіраўнік КДБ абяцаў на ўсіх сваіх нарадах і перадаваў праз розных знаёмых, што я панясу самае сур'ёзнае пакаранне. На шчасце, гэты кіраўнік КДБ ўжо даўно не працуе ў органах, ён працуе ў прыватным сектары, яго звольнілі з усіх дзяржаўных пасадаў. Але мой асабісты досвед паказвае, што абстрактная сістэма абстрактнай там разведкі ці там КДБ ці расійскага ФСБ, як такая, яна не помсціць. Помсцяць вельмі канкрэтныя людзі. Таму заўсёды, калі я, напрыклад, як адвакат кансультую сваіх кліентаў, я ім кажу, што самае галоўнае не мець канкрэтнага маёра там ці палкоўніка, а не дай бог генерала, які будзе тваім асабістым ворагам і будзе табе асабіста помсціць. Бо ягоныя магчымасці будуць нашмат больш, чым магчымасці абстрактнага КДБ ці абстрактнага ФСБ. А патлумачце, калі ласка, што вы маеце на ўвазе? Магчымасці аднаго чалавека будуць большыя, чым цэлай структуры. Чаму? Таму што гэтая структура сама не адсочвае тое, што яна канкрэтна робіць. У іх няма плана працы, няма адсочвання выканання, што, як, калі яны каму там перашкаджаюць, якія праблемы ствараюць і так далей. Калі чалавек, асоба, канкрэтны палкоўнік ці генерал пачынае свой рабочы дзень з таго, што мы сёння зрабілі, што мы за апошні час зрабілі дрэннага гэтаму і гэтаму, сапраўды тады могуць стварыць праблемы вельмі вялікія. Я не хачу распавядаць, якія магчымасці ў іх ёсць, так? Бо яны і так імі злоўжываюць, і шмат хто пра гэтыя магчымасці ведаюць. Ну, але, напрыклад, самая простая рэч – это абвяшчэнне беларускага пашпарта страчаным, калі спецслужба проста такую дробную рэч робіць, фактычна чалавек з гэтым пашпартам, калі далей пераязджае праз любую мяжу, сутыкаецца з вельмі сур'ёзнымі праблемамі. А такіх магчымасцяў, як я, напрыклад, цяпер сказаў, іншых такіх магчымасцяў ёсць дзесяткі, а можа і сотні. Алесь, вы ў свой час зламалі сцэнар, вы фактычна былі першым, хто апублічыў вось гэтыя спробы ламаць людзей, схіляць іх да супрацы. Ну і гэта быў удар не персанальна па чалавеку, а персанальна па цэлай спецслужбе. Вот за все гэтыя гады вы ж вярталіся ў Беларусь, і справа супраць вас, наколькі я ведаю, дагэтуль дзейсная. Ці вы неяк асцерагаецеся, што яны захочуць ўсё ж вам адпомсціць? Я, калі шчыра, не вельмі асцерагаюся, што яны адпомсцяць не таму, што я іх лічу непрафесійнымі. Я якраз заўсёды кажу пра тое, што трэба памятаць, што ў гэтай структуры сотні людзей займаюцца распрацоўкай беларускай апазіцыі. Мы ведаем, што беларусы гэта вельмі грунтоўныя, прафесійныя людзі, якія калі чымсьці займаюцца, яны гэтым займаюцца добра і прафесійна. Так, як было са спецслужбамі ўсходняй Нямецчыны, в якой працавалі немцы, і таму яны працавалі адпаведна, нармальна, добра. Тое самае сёння фактычна мы бачым у беларускіх спецслужбах. Таму з аднаго боку я ведаю, што яны здольныя рабіць такія рэчы. З іншага боку, мой асабісты прыклад у тым ліку паказваў, што мяне вербавалі насуперак усім КДБшным метадычкам, вербавалі, калі я знаходзіўся у ізалятары, калі мне выламвалі рукі, і такім чынам можна завербаваць практычна кожнага чалавека. Любы кадравы супрацоўнік спецслужбаў вам скажа, што добрым агентам з'яўляецца той, хто завербаваны на патрыятызме, або завербаваны на кампрамаце, або завербаваны на патрэбе грошаў. Ні першага, ні другога, ні трэцяга ў мяне не было, і кадравыя афіцеры, калі было прынята рашэнне мяне вербаваць, наколькі мне распавядалі, наколькі мне казалі, яны былі вельмі здзіўленыя, бо яны
цудоўна разумелі, што гэтая вербоўка, скажем так, можа абсалютна спакойна саскачыць. І тыя людзі, якія былі кадравымі супрацоўнікамі КДБ, яны да гэтага ставіліся вельмі скептычна. Але на той момант КДБ узначальваў чалавек з пагранвойскаў, які да спецслужбаў меў вельмі адноснае дачыненне, які вельмі адносна, не вельмі добра разумеў і разбіраўся ў тым у метадалогіі, як працуецца з агентамі, як знаходзяцца гэтыя агенты, што трэба зрабіць для таго, каб яны былі доўгатэрміновымі. Леонид, у меня до вас питання. Ну, от великі намагання прикладають спецслужби, каб мець сваїх людей у шэрагах дэмакратычных сілаў. Якія способы ёсць выявіць вымушаных агентаў, добраахвотных агентаў спецслужбаў у дэмсілах? Это полиграф, внутреннее расследование. Да, может быть, только два слова про то, что мы уже казали, про Алену Танкачеву. Я хочу нагадать, что это же не первая ситуация, когда депортовали з країни, уже ж было. Алена з'являється видатний правооборонцей, і, на жаль, такий випадок уже був, коли депортували, на довгий час жила у Вільні, і зараз вона, звісно, велика молодчина, що вона публічила історію, цей кейс, і ми розуміємо, що відбувається. Але є доволі цікаве питання, чому? У мене є таке, так само для громадськості, не то, що питання, а такий запит, накольки я ведаю і накольки я розумію, що в Білорусь збирається Верховний комісар ООН по правах чоловіка. З якої команди я собі так само розмовляв і казав, що повинні бути якісь передумови такого візиту. Треба щось зробити, відпустити, наприклад, Настю Лойку і Марфу Рабкову, і каб далей процес такий пройшов. Накольки я ведаю, такий візит може відбутися у Мінськ. І тут чомусь чаровно, така, видите, невеличка конспірація, чаровно починають КДБ вербувати правооборонців, які знаходяться у Беларусі. Не ведаю, паглядзім адказы пазней, што ад гэтага адбудзецца, але, безумоўна, мы паінфармуем з свайго боку, што такая сітуацыя склалася. А што тычыцца, як правяраюцца людзі на такую падставу, на падставу вербоўкі, то это, на жаль, такая, может быть, закрытая информация, але, безумоўна, тут дапамагаюць еўрапейская структура, і, безумоўна, напрыклад, калі я прыходзіў в офіс працаваць, разными методами была такая, не то что распрацоўка, а проверка, могу я працаваць в демократычных структурах, и когда ты все проходишь, то даецца такі зялёны сігнал, что с тобой працаваць можно. Ну, конечно, мы разумеем, что на 100%, на 100% мы не можем отказать на это пытанне, але спрабуем максимум зрабіць так. Ну і тут, напэўна, важна пазбегнуць яшчэ такога падазрэння, той можа супрацоўнічаць, як пазбегнуць, ну, вось гэтага, тым больш, што даволі часта вот, пэўныя людзі ў дэмакратычных сілах гавораць, гэты працуе на КДБ, гэты працуе на КДБ. Як нейкі баланс знайсці і быць з аднаго боку асцярожным, і з другога боку, ну, просто... Ну, самае лепшае, што мы, самае лепшае, што мы робім, напрыклад, Белполам, так, калі звяртаюцца на грамадзяне Беларусі па палітычных матывах, якія знаходзяцца, ці затрыманы, напрыклад, АЙС у Злучаных Штатах, ці в Арменіі, ці што яшчэ, мы разам з Белполам правяраем іх гісторыю і правяраем іх дакументы. І, напрыклад, мы зараз, на жаль, все больш і больш такіх кейсаў маем, дзе людзі, грамадзяне Беларусі, маюць два пашпарты. І тут, мне падаецца, не трэба нікуды ісці і нікого пытацца, што гэта значыць. Звычайнаму грамадзяніну ў Беларусі два пашпарта не атрымаць. І вось такім метадамі таксама працуем. Тут вялікія малайцы каманды Белпол. Яшчэ таксама вельмі важны момант, гэта тое, што б не фальсіфікавалі, якія б легенды не прыдумлялі супрацоўнікі беларускіх спецслужбаў, ёсць адзін вельмі важны момант, які вельмі часта іх выдае. Гэта картка сацыяльнага страхавання, дзе за іх плацілася сацыяльнае страхаванне. І калі мы бачым людзей, за якіх весь гэты час плаціцца сацыяльнае страхаванне вайсковай частцы нумар такі-то, такі-то, ну мы цудоўна разумеем, што гэты чалавек з'яўляецца дэ-факта не проста агентам-стукачом, а гэты чалавек з'яўляецца кадравым афіцэрам, які працуе пад прыкрыццём і быў спецыяльна закінуты для распрацоўкі нас, дэмакратычных структураў. Алесь, вы казалі пра тое, што звычайна найлепшы супрацоўнік, найлепшы агент спецслужбы – это той, хто добраахвотна хоча гэтым займацца, а не чалавек, якому выкручваюць рукі ў СІЗА, як гэта было ў вашым выпадку. Калі паглядзець па розных катэгорыях людзей, якія вядома, што працавалі на спецслужбы, сярод каго КДБ звычайна вярбуе шпіёнаў, шпіёнак?
Я думаю, что тут тыя, хто працуюць у маркетынгу, яны ведаюць, што такое воронка продажаў. Калі ты збіраеш вельмі шмат лідоў, як бы збіраеш тых, хто агульна адгукнуўся, хто нешта напісаў, сотні, я думаю, што тысячи беларусаў замежжа атрымліваюць розныя смс-кі, розныя паведамленні в сацыяльных сетках про тое, што вы, напэўна, незадаволеныя, вот паглядзіце, як гэтыя, давайте, вот мы там з Беларусі, мы можам пацвердзіць, што мы сапраўды з беларускіх органаў, мы там хтосьці з ваших сваякоў вам напіша. Такія спрыхаваныя, скажем так, пагрозы і спроба вярбоўкі. Ці ў іх шмат з кім гэта атрымліваецца? Канешне, шмат з кім гэта ў іх атрымліваецца. Ці ёсць шмат тых людзей, у якіх дрэнна складваецца жыццё в эміграцыі? Безумоўна, абсалютнай большасці беларусаў жыццё в эміграцыі складваецца дрэнна, асабліва першыя некалькі гадоў, калі ты толькі пачынаеш станавіцца на ногі, вучыш мову, знаходзіш працу і так далей. Ці ёсць гэта падатлівая добрая глеба для таго, каб знаходзіць людзей? Так, безумоўна, ёсць. Таму гэта трэба проста разумець, што такіх людзей дастаткова шмат, што, як я ўжо казаў, што беларускім КДБ працуюць беларусы масе сваёй. Гэта людзі прафесійныя, гэта людзі грунтоўныя, нармальныя, ненармальныя в сэнсе поглядаў, бо нармальны чалавек у гэтую структуру не пойдзе. Але людзі, якія працуюць адпаведна прафесійна, і, безумоўна, у іх будуць розныя гісторыі поспеху, і да гэтага трэба ставіцца спакойна. А яшчэ адзін, на мой погляд, вельмі важны момант, і гэта проста калі са мной хтосьці спрабуе падзяліцца вельмі таемнай інфармацыяй, я заўсёды кажу, што мне гэтая інфармацыя не патрэбна, я буду лепш спаць, калі як бы я яе ведаць не буду. Кожны чалавек павінен ведаць столькі, колькі яму патрэбна для выканання сваіх прафесійных абавязкаў. І калі мне нехта з кліентаў хоча распавесці, в якой кватэры, в якім раёне ён жыве, а пры тым, што яго шукае Інтэрпол, я яму кажу, што мне гэта інфармацыя абсалютна не патрэбная, бо калі раптам яго зловяць, там ці яго арыштуюць, затрымаюць, ну, мне не трэба, каб на мяне было падазрэнне. І я думаю, што большасці беларусаў трэба ставіцца да гэтага таксама такім жа чынам, што калі вам нейкая інфармацыя патрэбная, яе трэба ведаць і ёй трэба дзяліцца. Калі гэта проста, а ці ты чуў, а вось у яго такія там рэчы, ну, з гэтым трэба проста абмяжоўваць сябе і не збіраць такія чуткі, не збіраць такія звесткі. Леонид, наколькі апублічванне спробаў завербаваць цябе ёсць найлепшым выйсцем з гэтай сітуацыі? Вот просто публічна расказаць і нават падзяліцца просто ў асяроддзі сваёй партыі, сваёй арганізацыі, каб людзі ведалі пра гэта. Мы рабілі такі матэрыял у тэлеграм-канале, дарэчы, можна знайсці на Светлане Ціхановскай, дзе мы пісалі, што трэба адразу апублічваць, праінфармаваць органы праваахоўныя, пайсці ў паліцыю, міліцыю, якой краіне вы знаходзіцесь. І збольшага кейсы паказваюць, якія так рабілі, ад іх адчапляліся. Таму што кантакт тоже адразу зразумела, што ёсць, і людзі, якія працуюць у КДБ, збольшага адчапляліся і не прадоўжылі гэтай размовы. Але таксама мы не можам быць упэўнены. Адзіная загроза, пра якую я кажу, некаторыя людзі, якія знаходзяцца, іх не так шмат у мяне было на практыцы, але было. Ім было вельмі цікава правесці такую размову. Яны разумелі, што яны знаходзяцца ў Еўропе у бяспецы, але вось так хацелі пагуляць, я не ведаю, у такую размову і запытацца, што там будзе, што яны там і могуць прапанаваць. І я б не раіў, мне падаецца, любы кантакт, самы першапачатковы, будзе толькі негатыўны бок адлюстроўваць сітуацыю, і трэба адразу паведамляць у праваахоўныя органы. Дзякуй вялікі. Я дзякую нашым экспертам Леоніду Марозаву, дарадцу Светланы Ціхановскай у юрыдычных пытаннях і адвакату, юрысту ў міжнародным праве, былому кандыдату на прэзідэнты Алесю Міхалевічу. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі вам. У піку свабоды мы абмяркоўвалі, як працуюць і наколькі эфектыўна працуюць беларускія спецслужбы. Калі ласка, будьце асцярожныя. Я Ганна Соусь. Развітваюся з вамі, заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.